Еўрарадыё.фм. Прывітанне, паважаныя слухачы Еўрарадыё. У студыі працуе Марыя Вайтовіч. Сёння нашыя госці гэта даследчык Зміцер Юркевіч, а таксама мастак Алесь Родзін. Прывітанне. Добрый день. Добрый день, господарство. Будзем размаўляць пра Тадэвуша Рэйтана. Гэта беларускага шляхціча, які спрабаваў не дапусціць першага падзелу Рэчы Паспалітай, якога часта называюць вялікім палякам ці кракаўскім рыцарам. Але ж не ўсе ведаюць, напэўна, што ён і менавіта герой Беларусі, нацыянальны герой. Вось размаўляем пра гэта. Нагадаю адразу, што нашы эфіры можна слухаць на афіцыйнай старонцы еўрарадыё.фм, таксама сачыце за нашымі стрымамі ў сацыяльных сетках, гэта ў Фейсбуку, Аднакласніках, Кантакце. Калі ласка, пакідайце свае пытанні. Мы ж пачнем з такого самага простага, напэўна, пытання. Вось, Зміцер, скажыце, калі ласка, вось, хто такі Тадэвуш Рэйтан, чаму ён цікавы менавіта беларусам, і чым вы займаецеся? Ну, я тады пачну з таго, чым мы займаемся. Вось. Я хотел бы акцентовать увагу на спадары Алесе Родзіне. Справа тым, што мы у 2011 годзе, знаходзячыся ў берлінскім арт-хаусе Тахелес, выпадковым чынам абсалютна праз інтэрнэт даведаліся, што сядзіба Тадэвуша Рэйтана унесена ў спіс 46 сядзібаў, прычым унесена ў спіс Міністэрствам культуры, якія можа набыць любая прыватная асоба пад любы інвестыцыйны праект. Нас гэта страшэнна абурыла, хаця ведалі мы пра Тадэвуша Рэйтана вельмі мала, но ўжо на той момант было зразумела, што гэта асоба рангу Касцюшкі Міцкевіча, то есть знакавая для Беларусі асоба, і сядзіба яго павінна была быць заставацца ў дзяржаўнай уласнасці, як мінімум, і там павінен быў быць створаны дзяржаўны мемарыяльны музей, то есть па прыкладе музею Касцюшкі, Міцкевіча і іншых, сядзіба Ваньковіча ў Менску, і іншых музеяў. Вось. І калі мы вярнуліся ў Беларусь, мы не жылі ў Нямецчыне, мы прыязджалі, рабілі там выставу, то есть там фактычна шмат год запар ішла выстава спадара Алеся, а час ад часу мы просто прыязджалі і рабілі там яшчэ фестывалі, падмацунак такі. І от калі Тахелес зачыніўся, і мы вярнуліся сюды ўжо, што называецца, настала, мы адразу вырашылі распачаць нейкі рух па ратаванню гэтай сядзібы і па вяртанні Беларусі імя Тадэвуша Рэйтана. Бо за тыя месяцы за той год апошні, перад тым, як з'ехаць з Нямецчыны, я сабраў усё, што можна было дастаць праз інтэрнэт, і убачыў неверагодную дыспрапорцыю, то есть пра Тадэвуша Рэйтана беларускімі гісторыкамі, публіцыстамі, мастакамі было напісана ад сілы з десятак артыкулаў за 20 год незалежнасці, умоўна кажучы, 20 год, нават можна сказаць, што за 30 год. Вось. А палякамі было напісана безліч. То есть публікацый папулярных вершаў, паэм і так далее, просто неверагодная колькасць, но там ён выключна паляк. Вось. Нідзе. Прычым нават нашы даследчыкі і тыя хісталіся і вагаліся, то есть яны паўтаралі польскую міфалогію, вось згадывалі пра яго продка кракаўскага рыцара, якога ніколі не было. Вось, часам называлі Рэйтана таксама палякам і нават казалі, што ён хутчэй польскі, чым наш. Вось. І каб гэту міфалогію пахіснуць, я адправіўся па прыездзе ў наш нацыянальны гістарычны архіў, а таксама пачаў збіраць інфармацыю з іншых архіваў, то есть польскіх, літувійскіх. Вось. І з цягам часу все стало на сваім месцы. Вось. І пра што вы даведаліся? Па-першае, я яшчэ раз прайшоўся па яго радаводу. Вось, то есть я і даследаваў нямецкую, скажем так, не немецкую, а
тую галіну роду, якая жыла на тэрыторыі Тэўтонскага ордэна. Вось. Бо першая згадка гэта 1467 год, але паходжанне таго першага Рэйтана да гэтага часу не высветлена. То есть ці ён быў анемечаным прусам, ці ён быў славянінам, бо анемечаным славянінам з тэрыторыі. Такое прозвішча насамрэч, што вось не скажаш адразу, што ён быў славянінам. Справа ў тым, што па-першае, першы Рэйтан згаданы як фон Рэйтан, то есть з нейкага населенага пункта ці ўласнік нейкага населенага пункта Рэйтан. Такія пункты ёсць, былі, па крайней, во всялякім выпадку, на тэрыторыі Прусіі. Была невялічкая вёска, но зараз яе няма. Былі такія тапонімы на славянскай тэрыторыі Нямецчыны, то есть каля Берліна ёсць Рэйтан. Ёсць у паўднёвай Нямецчыне, там таксама вельмі старыя былі славянскія паселішчы. І ёсць такія населеныя пункты ў Швецыі, у Галандыі, дзе заўгодна. Нават у Англіі ёсць стары род, вельмі стары, то есть з 10 стагоддзя, Рэйдэн. Вот. То есть, Прусія же была як плавільны кацёл, то есть туды весь час ішлі каланісты, то есть не толькі селяне, но і рыцары, то есть аматары лёгкай нажывы ці аматары лёгкай славы. І, магчыма, вось гэты Рэйтан быў адным з такіх прыбышчоў. Но той же самы момант ён мог быць і анемечаным прусам. Вот. Алесь, вось цікавы з Дмітра, так, я разумею, вось ён гісторык, так, даследчык. Вось чаму гэтая вось асоба зацікавіла вас і чым? Поскольку мы шчыльна працавалі сумесна са Зміцерам, яшчэ распачынаючы Стахеліса з 2000-х гадоў, вось, у нас заўсёды нейкія такія ідэі ўзнікалі ў мастацкіх накірунках сумесна. І пасля того, як аднойчы, это прыкладна 2009 год, так, 10-й, Зміцер прыехаў з Беларусіны, зноў-такі ў Берлін, і ён распавёў наконт сядзібы Рэйтана, і вось што менавіта існуе вось такая выбітная асоба, як Тадеуш Рэйтан. І он мне распавёл его жыццярыс, вось ён уже нейкія, у него былі уже нейкія звесткі пра гэта. І зразумела меня настолькі это жыва зацікавіла, тым больш это недалеко ад Барановича, дзе мы вось са Зміцерам, па-першае, я нарадзіўся в Барановичах, Зміцер там шмат гадоў жыў там фактычна з дзяцінства, і зразумела, гэты рэгіён это нас увогуле прывабліваў. І такая вялікая асоба, это как бы знакавая асоба. І таму вось у нас уже тады ўзнікла такая нейкая думка распрацаваць нейкі эмацыйны такі шэраг прац, прысвечаны наконт дзейнасці Тадеуша Рэйтана і его паплечнікаў. І гэта вось, гэта нам удалося, таму як Зміцер настолькі шмат працаваў у розных архівах, збіраў дакладнейшыя звесткі пра жыццё і ягонае, пра тое, як ён здзейснівал гэты свой подвиг, вот такі жыццёвы, і так тычыцца ўсіх, амаль што ўсіх нас. І таму, зразумела, вось так вось і атрымалася, што фактычна гэты вялікі творы, колькі, калі сотні штук, вось, мы распрацоўвалі сумесна з ім. Фактычна, это наша агульная справа, якую мы зрабілі. Дзякуй. Вось мы ўвесь час кажам выбітная асоба, так? Можаце пералічыць для людзей, якія ўвогуле зараз нас слухаюць і не разумеюць, пра каго мы размаўляем, так? Вось што зрабіў Рэйтан? Вось чаму гэта асоба выбітная? Яго гісторыя гэта, як кажуць, гісторыя на одну секунду ўспыхнуўшай зоркі. То есть яго зорка ўспыхнула, але свет яе свеціць і да гэтага часу. Справа тым, што ў 1772 годзе тры суседнія імперыі, то есть расійская, пруская і аўстрыйская, нарэшце дамовіліся пра першы падзел Рэчы Паспалітай абедзвюх нацый. То есть паміж імі былі доўгія спрэчкі пра тыя часткі, якія яны хацелі бы ўзяць. Вось. І пасля
падпісанне патаемных пратаколаў, ну то есть такіх своеасаблівых пактаў Молотава-Риббентропа таго часу. Яны ўвялі свае войскі на тэрыторыю Великого княства Літоўскага, то есть на тэрыторыю Беларусі, Украины, ну то есть как бы Украины и Польши, то есть на тэрыторыю короны польскай. Это адбылося 5 верасня 1772 года. Российская империя аннексовала, то есть фактично в один день отняла у Беларуси усходние обшары, то есть 92 тысячи квадратных километров, 1,5 миллиона насельніцтва и с такими буйными городами Подвине и Поднепровье, как Полоцк, Витебск, Невель, Могилев, Мстислав, Гомель. Была проведена межа, насельніцтва было вымушено принять присягу на верность новым гаспадарам. Ну, то же самое, что Российская империя робила у Беларуси, то же самое робили прусы и австрийцы на территории Польши и Украины. Вот, то есть они были однольковые, скажем так, у своих методах. Вот. Але по всему свету полетела поголоска об гвалте над Рэчы Паспалітай. Хотя гэтыя тры імперыі падрыхтавалі пакет дакументаў, ну, не дакументаў, а, скажем так, зборнік міфалогіі, згодна з якой гэтыя землі абвяшчаліся спрадвечна там аўстрыйскімі, прускімі ці расійскімі, как бы часова аднятымі Великім княствам Літоўскім, напрыклад, у Расіі. А Рэйтан што? А Рэйтан, яго час прыйшоў у 73-м годзе. І вось, каб надаць гэтаму захопу узоры легальнасці, нібыта наше насельніцтва само прызнае праўдзівасць гэтых доказаў агрэсараў і гатова как бы аддаць, вернуць. Был придуманы такі спектакль, то есть яго назвалі «Надзвычайны сойм Рэчы Паспалітай 1773-75 годов». То есть по всей Рэчы Паспалітай были обвешчаны, были проведены соймики, были обраны послы. У Новоградскім воеводству такими послами стали Тадеуш Рэйтан и Самуэль Корсак. То есть хлопцы, одному было 32 года, другому 27. У Менскім воеводству, тут у Менску, у красавіку был абраны послом Станіслав Багушевич Мінькоўскі. Гэты хлопец зусім был малы, ему было 23 года. Это был першы выход у люди, у палітыку. Вось. І менавіта гэтыя тры послы, калі пачаўся сойм, и стали, вот, как называется, ну, стали тым каменем, об які разбился вось гэты крыштальны сосуд вось гэтай хлусні. То есть гэтыя тры послы гучна на весь свет заявили, что яны ніколі не прызнаюць акт анексии, то есть яны ніколі не погодятся на подел, ніколі не погодятся з іх притязаниями на наши земли. Вось, і іх мужнасць была яшчэ і ў тым, што яны не толькі выступілі супраць знешняга агрэсара, адкрыта, мужна і гатовыя на смерць, потому што яны казалі пра гэта у сваіх прамовах. Яны выступілі і супраць той бальшыні здраднікаў унутры сваёй краіны, потому што на сойме са 111 послов толькі вот, літаральна 2 десяткі, гэта пераважна паслы беларускіх земляў і 3 ці 4 послы з Польшы. Што было далей, мы паслухаем у другой частцы нашага эфіру. Вялікі дзякуй. Еўрарадыё. Мы першае рок-радыё Беларусі. Самыя свежыя навіны і аналітыка, музыка і крытыка. Мы незалежная крыніца інфармацыі ў тваім рэальным жыцці і ў інтэрнэт-прасторы. 24 гадзіны на суткі нас можна знайсці на старонцы еўрарадыё.фм. Лаві нас на спадарожніку Астра 4А, 4,8 градусаў на ўсход. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Еўрарадыё. Навіны – наша справа.
Вітаю каротка пра асноўныя падзеі. Дзяржаўны канал растлумачыў, чаму не паказаў выступ апазіцыйнай кандыдаткі. Выступленне кандыдаткі ў дэпутаты парламента ад аб'яднанай грамадзянскай партыі Ірыны Давідовіч знялі з эфіру дзяржаўнага тэлеканала Гродна 23 кастрычніка. Актывістка балатуецца па Іўеўскай выбарчай акрузе нумар 54. Яна лічыць, што на дзяржаўным МТБ спужаліся слова «імпічмент», але кіраўніцтва тэлеканала растлумачыла гэта тым, што згубілі флешку з прамовай. Калі спадарня Давідовіч прыйшла на канал рабіць запіс. Але я сказала, што мне ёсць яшчэ 2 флешкі, дык тады і першая знайшлася. Мне падалося гэта дзіўным, усё прайшло добра і пытанняў да мяне не было. Сябра ГП прадчувала забарону выступу на тэлебачанні, таму запісала сваё відэа дома і выклала запіс у інтэрнэт. Яно ёсць і на нашым сайце еўрарадыё.fm. Парэшткі былога іспанскага дыктатара Франціска Франка вывезлі з маўзалею 24 кастрычніка ды пахаваюць на муніцыпальных могілках на поўначы Мадрыда. Менавіта там знаходзіцца магіла ягонай жонкі. Франка, нагадаю, захапіў уладу ў Гішпаніі ў выніку грамадзянскай вайны 36-39 гадоў мінулага стагоддзя. Правыя сілы перамаглі левых. Генерал доўга кіраваў ажно да сваёй смерці ў 75 годзе. Пасля ягонага сыходу ў Гішпаніі была адноўленая монархія, і Іспанія стала сучаснай краінай. Заўтра ў нашай краіне ўдзень чакаецца да 22 градусаў цяпла, ўначы да 11. Істотных ападкаў не будзе, а вось туман уначы і раніцай так. Святлана Адзінец, служба інфармацыі Еўрарадыё. Еўрарадыё.fm. Паважаныя слухачы, мы вяртаемся ў студыю Еўрарадыё. Нагадваю, што сёння мы размаўляем пра Тадэвуша Рэйтана, беларускага шляхціча, які спрабаваў не дапусціць першага падзелу Рэчы Паспалітай. Мы спыніліся на гісторыі. На тым увогуле, што за такая асоба была Рэйтан, так? Чым ён такі выбітны, і вось працягніце, калі ласка, свой думку. Так, і так как ён выступіў супраць унутраных здраднікаў, гэта было нашмат небяспечней, потому што з гэтымі людзьмі яму трэба было б жыць. Но як сказал, ён і яго сябры гатовы былі на смерць. Захаваліся словы, які нібыта сказал бацька Самуэля Корсака, другога наваградскага пасла, что мой сын, я отправляю с тобой своих найвернейших слуг, якія маюць загад прывесці мне твою галаву, калі ты неналежным чынам выканаеш свой абавязак. Далей. У інструкцыі наваградскіх паслоў ёсць унікальны пункт. Там напісана, што паслы пад пагрозай страты маёмасці і жыцця не павінны дазволіць адняць ад краіны аніводнага кавалка тэрыторыі, нават маленькага. Такога пункта няма больш аніводнай інструкцыі, аніводнага воеводства павета з усёй Рэчы Паспалітай, што дае падставы казаць, што гэты пункт был упісаны Рэйтанам і Корсакам сваёй, што называецца, рукой, то есть яны адрызалі сабе шлях да здрады. Бо у тыя часы інструкцыя, можна было казаць, што у маёй інструкцыі напісана вось так, і я не маю права ні на сантиметр, ці не на міліметр адступіць ад прапісанага там. Толькі на гэта я дэлегатаваны. Вось. І што самае цікавае і пра што амаль ніколі не кажуць польскія папулярызатары асобы Тадэвуша Рэйтана, гэта тое, што ён распачаў свой супраціў, выступіўшы ў абарону права, гонару Великого княства Літоўскага. Справа тым, што пасля Люблінскай уніі 100 год нашы паслы, сенатары, міністры, тады міністраў яшчэ не было, то есть жыхары Великого княства Літоўскага дабіваліся таго, каб кожны трэці сойм адбываўся ў Великім княстве Літоўскім. Палякі гэтаму супраціўляліся. Прайшло 100 год, і нашы нарэшце ў 1673 годзе дабіліся гэтага. І, правда, гэта правіла не заўсёды выконвалася, але яно было прапісана. Гэта падвышала аўтаматам прэстыж Великого княства і не дазваляла грошам з краіны, з Великого княства Літоўскага ўплываць у Польшу.
Вось, то есть эканамічныя палітычныя чыннікі. І вось на гэты раз чарга праводзіцца ім прыпадала на Вялікае княства Літоўскае. Маршалкам павінен быў быць абраны чалавек, які прысутнічаў сярод вялікалітоўскіх паслоў. Вось. І раптам сабраўшымся паслам, гледачам у пасольскую ізбу набілася каля 1000 чалавек. Былі прадстаўнікі трох імперый з усей Европы і з усяго свету, з'ехаліся журналісты, шпіёны там, і так далее. Вось. І раптам усім ім абвяшчаюць аб тым, што за дзень да таго, ці за 3 дні да таго створана канфедэрацыя, а яе маршалкам абраны Адам Панінскі. Паляк, прадстаўнік вядомага польскага шляхецкага роду, з якіх былі і годныя людзі, і такія нікчэмныя асобы, як Адам Панінскі, які яшчэ ў 1767 годзе стаў на паслугі расійскай імперыі, скажем так, за грошы гатовы был пайти на любую пакасць. Вось. І гэтага Панінскага прадстаўляюць як маршалка канфедэрацыі і аўтаматычна, значыць, маршалкам Сойму. І ў гэты момант Тадеуш Рэйтан падымаецца са свае лавы і заяўляе, то есть, што ён, от як я казаў, ён ніколі не дазволіць. Па-першае, значыць, што чарга праводзіць сваім прыпадае на Вялікае княства Літоўскае. Маршалкам павінен быць абраны літвін з прысутных на сойме літвінаў. І ён сказаў, што са мной тут 16 паслоў, і зараз мы зоймемся выбарамі маршалка. То есть ён катэгарычна был супраць паляка. Вось, зноў-такі. І гэты момант яскрава падкрэслівае, кім лічыў сабе Тадеуш. І, дарэчы, ні для кого на сойме не было сакрэтным, што ён был літвін. Вось, які прадстаўляў беларускія, нашы сучасныя землі. Вось. І потым ён заяўляе пратэст супраць маршалка і заяўляе, што ніколі не дазволіць на вось гэтую асобу і ўвогуле на ніякія канфедэрацыі, якія незаконныя. Карацей, ён выступіў супраць усіх парушэнняў закона, якія былі зроблены. І пасля таго, як, нягледзячы на яго словы, палякі падтрымалі Панінскага, а палякаў на суме было 87 паслоў, то есть бальшыня нашых было ўсяго 24, было 87 палякаў. Палякі гучна закрычалі, што жадаем Панінскага. Тады Тадеуш Рэйтан падняўся са свайго месца, прайшоў на месца маршалка, взял маршальскі жезл, які лежаў там, тройчы грукнул у падлогу і заявіў, што так як Панінскага ніхто не абіраў, так і я сам абвяшчаю сабе такім жа маршалкам, як і ён. Я не адступлюся ад гэтай годнасці ні за што. Вось. Вельмі цікавы момант. Гэты ўчынак мужны і проста зухаваты выклікаў просто неверагодную хвалю эмоцый в зале. То есть все люди пачалі крычаць Рэйтану, віваты. Тады ён спыніл іх і сказаў, што не ператварайце пасольскую ізбу у тэатр. Мы тут не на балагане, мы тут сабраліся дзеля абароны бацькаўшчыны. І вось потым адзін малады ангелец, які прысутнічаў на сойме, калі ему пераклалі словы Рэйтана, ён быў настолькі узрушаны гэтым, што ён хацеў бегчы, кідацца Рэйтану на грудзі, потому што быў просто сапраўдны гераізм. Вось. А потым, калі яго спынілі, ён хацеў сняць свой капелюш і кінуць пад ногі Рэйтану. І гэта яму забаранілі. Тады ён падняўся і пачаў проста хлопаць. І вось гэтыя апладысменты падхапіў увесь зал. Вось. То есть Рэйтан в один момент стал героем, потому что трэба было мець колоссальную, просто невероятную мужнасць грамадзянскую, каб выступіць у такі страшны момант вось супраць гэтага просто суцэльнага кубла здрады. Вось. Ведаеце, і з гэтага моманту пачаўся яго 4-дзённы супраціў. То есть яны не пакідалі пасольскай ізбы не 36 гадзін, як пішуць польскія даследчыкі, а яны не пакідалі пасольскай ізбы 4 дні. То есть яны нічога не елі і не пілі.
То есть толькі дзеля таго, каб не пакідаць пасольскай ізбы, каб не даць Панінскаму правесці там аніводнага паседжання. Вось. І там былі спробы выманіць іх розныя, но яны выстаялі. І на 4-й дзень, пасля таго, як кароль далучыўся да гэтай канфедэрацыі, то есть падаўляльная колькасць паслоў падпісалася пад ёй, і кароль, яны страцілі легальныя падставы для свайго супраціву. То есть далей яны выступалі бы ўжо як бунтаўнікі супраць караля і супраць Великага княства Літоўскага, супраць Польшы там, і гэтак далей. Вось. Але слава іх ужо настолькі загучала, што нават пасля таго, як яны былі адсунуты ад права ўдзельнічаць у Соме, бо Панінскі парупіўся аб гэтым, заявіўшы, хто не з намі, той супраць нас. Вось. Яны ва ўсей Варшаве сустракаліся як сапраўдны герой і гатовы былі насіць на руках, але захаваліся сведчанні, што Рэйтан, Корсак, Багушевіч успрымалі любыя знакі пашаны, аказаныя ім, з вялікай неахвотай. То есть такой нейкі польскі месціч пісаў свайму сябру, што яны сціплыя да самай апошняй ступені. Хаця маглі бы, конечно, хадзіць, раздуваючы грудзі, то есть ось так. То есть, для іх это была сапраўды трагедыя. То есть тут не было чым ганарыцца. Тым не менш, скажем так, я просто перайду ўжо да той славы, якая напаткала Тадеуша Рэйтана пасля яго смерці, хаця яшчэ пры жыцці сваім ён быў абвешчаны нацыянальным героем. Асабліва ім ганарыліся вялікалітвіны, то есть беларусы, літувісы, хаця іх на Сойме не было. Жамойты ўвогуле пасрывалі ўсе свае соймы і ніводнага пасла не паслалі. Вось. То есть ён быў культавай асобай тут. І першымі, хто запачаткаваў культ Рэйтана на беларускіх землях у Вялікім княстве і ўвогуле ў Рэчы Паспалітай, гэта былі паслы на Вялікі Сойм з Меншчыны і Градзеншчыны. Пазней свой голас сказаў адзін з крупнейшых паэтаў таго часу з Віцебшчыны Францішак Князнін. Пазней Юліян Немцевіч, берасцеец, пазней новаградчанін Адам Міцкевіч, пазней прадстаўнікі Віленскай мастацкай школы Францішак Смуглевіч і Людвік Горвард, а пазней, што называецца, загудела. То есть это уже 19 стагоддзе, другая палова. Пра Рэйтана пачалі пісаць, Рэйтана пачалі маляваць палякі. Самы вядомы твор быў намаляваны польскім мастаком чэшска-нямецкага паходжання Янам Матэйка. Цікавая акалічнасць. Гэты твор, калі у гэтай кнізе, дарэчы, ёсць праўдзівы назоў твора, ён называецца Тадеуш Рэйтан на Варшаўскім Сойме 73-го года. Вось. Пазней, у 20 стагоддзі палякі падмянілі назоў, і цяпер ён называецца Рэйтан. Занепад Польшы. Вось, ведаеце, і гэты твор найбольш спрычыніўся да такой папулярызацыі, бо ўсё ж такі выяўленчае мастацтва гэта не кнігі, якія чытаюць рэдка на выставах, асабліва такіх буйных, дзе Матэйка выстаўляў гэты твор, то есть у Парыжы было безліч людзей. Вот. То есть, я хотел сказать, что вот гэтым творам асоба Тадеуша Рэйтана уже канчаткова была, что называется, замацавана у свядомасці. Вот чаму мы таксама вырашылі са Свадаром Алесем папулярызаваць асобу Тадеуша Рэйтана мастацкім чынам. То есть не праз нейкія гучныя заявы, а менавіта мастацкім чынам, бо гэта найбольш уплывае. Вот я хотел бы, можа, Свадар Алесь хотел бы распавядзіце, калі ласка, увогуле. Я бачу, што ў вас у руках вы нешта трымаеце. Можаце... Это одна з прац з гэтага шэраг буйны. Так, вось якім чынам нам его лепей так показаць, это уже другая справа. Вось яна таким стылістычным своеасаблівым выканана стане
это на белом полотне, ну, такая с граффити, ну, такого чина. Вот это 3 посла Литвина, ну, Тадеуш Рейтан, Самуэль Корсак и Станислав Богушевич. Ось яны якраз ну, перед адпраўкай на гэты сойм. Ось, і тое, што ў іх уже как бы ёсць вот эта інструкцыя, што яны павінны змагацца до конца за незалежнасць, не дапусціць падзела. Вось гэта вельмі істотнае. І вось гэты шэраг, мы уже говорили, што каля сотні прац, і ён пастадыйны, как бы, вось так вось мы са Зміцерам так вырашылі пастадыйны кожныя нейкія крокі адлюстроўваць. Вось у такім прыкладна кшталце. Вось. І тое, што вось над своймі адбывалася, вось тое, што вось это тая как бы бойка за замашкавскі жезл з Адамам Панінскім, тое, што там адбывалася у пасольскай ізбе, вось это мы адлюстравалі, тое, што потым, ну там шмат усялякіх тых событий, якія происходили, это все как бы вось таким чынам азначана. І калі мы гэта выставлялі у Ляхавічах, вось каля сядзібы Рейтана, то фактычна всю сядзібу мы вось так вось усталёўвалі вось гэтыя палотна. І яна выглядала як, ну, нейкая такая вось рэч, такая сучаснага такого мастацкага ўсаблення, то есть упаковка всей сядзібы вось гэтым жыццярысам як Тадеуша Рейтана, так і его паплечнікаў, так і его сваякоў. І гэта на гэтым тле праисходзілі фестывалі, якія падтрымлівалі, дарэчы, улады, мясцовыя улады, і там шмат выступоўцаў, і музыкаў, і літаратараў, і перформераў. Это сапраўды, вось, мне падаецца, што 5 год запар вось это мы там ажыццяўлялі гэтыя фэсты. І шмат людзей вось гэта нейкім чынам вось так прываблівала, таму это ішоў эмацыйны пасыл, зноў-такі. Это вельмі істотна. І таму зараз вось фігура Рейтана насамрэч на этой котлішчы Рейтана, і яна ўжо карыстаецца сярод мясцовага насельніцтва такім вялікім уплывам. І, ну, вось это далей уже распавядзе зараз сам Зміцер, якім чынам. Зміцер, вялікі дзякуй вам, што вы паказалі нам гэтую працу. Вось, і Алесь, вам дзякуй, гэта, ну, вельмі цікава. Дзякуй. Пра тое, увогуле, так, я так разумею, і апошнія гады гэта паказвае, што сядзібу ўдалося выратаваць, так, яе не прадалі. Пра тое, як гэта атрымалася зрабіць, вось, мы пагаворым таксама са Змітром, вось, і скажыце, калі ласка, то бок, ці цяжка гэта было? Ну, тут справа, скажем так, такая даволі складаная. Пасля таго, як мы распачалі рабіць выставы, то есть, і, дарэчы, першая акцыя арт-суполкі Тадеуша Рейтана, гэта быў суботнік у Грушаўцы, які мы правялі разам з рэдакцыяй газеты «Культура», якая ўвогуле можа лічыцца піянерам у справе папулярызацыі асобы Тадеуша Рейтана. Бо яшчэ ў 93-м годзе у «Культуры» выйшаў артыкул беларускага гісторыка Владимира Емельянчыка, на жаль, небожчыка. Вось. І ад таго часу і да сённяшняга дня, то есть газета «Культура» з'яўляецца, ну, скажем так, нашим інфармацыйным спонсорам. То есть, вось, дарэчы, апошняя публікацыя, якая выйшла ў суботу, это першая частка таямніц роду Рейтану. Вось. Дзякуй. Як увогуле праходзіць свята ў сядзібе, што там зараз адбываецца, мы пра гэта паразмаўляем у трэцяй частцы нашага эфіру, таму што скончыць тут проста вельмі цяжка, вельмі цікава. Еўрарадыё. Гэта толькі актуальная інфармацыя, аналітыка, музыка і крытыка. Мы незалежная крыніца інфармацыі ў тваім рэальным жыцці. Мы першае рок-радыё Беларусі. Мы 24 гадзіны ў інтэрнэце і на спадарожніках. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца.
Єврорадіо. Новини – наша справа. Вітаю, каротка пра асноўныя падзеі. 24 кастрычніка праваабаронцы і назіральнікі зарэгістравалі адразу некалькі парушэнняў свабоды выбараў у Беларусі. Гэтак выступ кандыдаткі ў дэпутаты парламента ад аб'яднанай грамадзянскай партыі Ірыны Давідовіч знялі з эфіру дзяржаўнага тэлеканала «Гродна». Сама Ірына заявіла, што на дзяржаўнай ТБ спужаліся слова «імпічмент». Кіраўніцтва тэлеканала спачатку казала, што згубіла флешку, але калі кандыдатка прынесла яшчэ 2 флешкі, яе такой эфір і не выпусцілі. Назіральніку кампанія праваабаронца за свабодныя выбары Алексею Лойку не дазволілі прысутнічаць на сустрэчы праўладнай кандыдаткі Марыны Лянчэўскай на тэрыторыі сярэдняй школы нумар 157. Тамтэйшая дырэктарка Святлана Скроцкая з дапамогаю Сергея Юдзінца, настаўніка гісторыі, сілай выпхнулі Лойку са школы. Лойка піша заяву следчы камітэт. І трэці выпадак. Брэсцкую апазіцыйную кандыдатку Паліну Шарэнду-Панасюк знялі з выбараў. Пра гэта паведамляе ў садсетках мясцовы блогер Андрэй Кабанаў. Спачатку скаргу напісала ленінскі раўз Брэста, а потым і сябры акруговай камісіі, бо ў сваім выступе Шарэнда-Панасюк назвала Лукашэнко дыктатарам і заявіла, што выбараў у Беларусі няма з 94-го года. Расійскі поп-спявак Філіп Кіркораў наведаў у Мінску дзень нараджэння беларускай акторкі Веры Паляковай, жонкі міністра замежных спраў Владзіміра Макея. Гэта выклікала абмеркаванне ў інтэрнэце, колькі каштаваў ганарар караля расійскай эстрады за візіт. Каментары настолькі зачапілі міністра, што ён адказаў на іх у афіцыйным акаунце МЗС у Фейсбуку. Жаданне пабываць на творчым вечары маёй жонкі выказаў сам Філіп і грошай за гэта не ўзяў, патлумачыў міністр. Больш навінаў на еўрарадыё.фм. Еўрарадыё.фм. Сябры, мы вяртаемся ў студыю Еўрарадыё, і я нагадваю, што сёння разам з Змітром Юркевічам і таксама Алесем Родзіным так мы размаўляем пра асобу Тадэвуша Рэйтана. Так, вернемся ў сядзібу. Так, у яе атрымалася так, што сядзібу не прадалі. Так, пасля таго, як мы пачалі свае рухі, то есть і не толькі ў Ляхавічах, то есть у Грушаўцы, але і ў іншых гарадах Беларусі, тут у Менску. Выставы былі ў Нацыянальнай бібліятэцы, у Палацы мастацтва, у сядзібе Ваньковіча, у іншых месцах. Нават была выстава ў Берасцейскай фартэцы. Вось. Я не ведаю, ці гэта паўплывала на мясцовую ўладу, ці яны свядома самі прыйшлі да гэтага. Вось. Но яны пачалі шукаць, то есть яны адмовіліся ад думкі прадаваць, яны пачалі шукаць магчымасць яе аднаўлення. І разам з сваімі польскімі партнерамі яны падалі заяўку на еўрапейскі грант. То есть по якому палякі бы атрымлівалі грошы на аднаўленне сядзібы на тэрыторыі Польшы, а беларусы бы атрымлівалі грошы на аднаўленне сядзібы Тадэвуша Рэйтана. Выдатная ідэя, здаецца. Так, конечно. Мы не паўплывалі, а мы, скажем так, дапамаглі, я так думаю, што мы дапамаглі, ці спадзяюся, тым, што нашы прапановы па прыстасаванню сядзібных будынкаў, было проста адно паседжанне, калі мы перадалі нашы прапановы, і яны леглі ў падмурак гэтай заяўкі. Вось. Ну, справа не ў гэтым. Справа ў тым, што некалькі год гэта справа цягнулася, і літаральна месяц таму, можа, крыху меней, Ляхавічы абвесцілі на берасцейскім то есть улады Ляхавіча абвесцілі на берасцейскім тэлебачанні аб тым, што ў наступным годзе нарэшце распачнуцца працы. То есть все, то есть это уже кропка незвароту. Вось. І вельмі добра, што яна прыпадае на 280-ю гадавіну нараджэння Тадэвуша Рэйтана, якую мы будзем святкаваць у наступным годзе. Вось чаму мы заклікаем у наступным годзе не толькі беларускіх мастакоў, паэтаў, пісьменнікаў, музыкаў, кінадзеячоў далучыцца да справы папулярызацыі Тадэвуша Рэйтана. Паважаная Алеся, скажыце, калі ласка, як праходзяць гэтыя святы? Пра якія мы размаўляем, і вы трошкі пачалі таксама распавядаць?
Ну, это на території, звичайно, на території садиби. І шмат туди, і як народних хорів туди приїжджають, як музиків, музики різного кшталту, знову таки, із різних регіонів Білорусі. І зрозуміло, що із Мінську наші музики такі вибітні, такого кшталту, так само приїжджають. Ось, і, до речі, мастаки, там з мастацьких школ так само ось приїжджають. Так що там велике, там збирається, ну, я думаю, що на топ каля 1000 чоловік ось таким чином. Це справжнє свято там відбувається. І тому це, ну, ось, менавіта ось такі рухи, ось вони запар, некалькі гадоў яны так ось атрымліваліся. Тим більше, що ось праця така нестомная Зміцера Юркевича, там, ён сам там рабіў, там шмат, нешта там ладзіў, там і дахи, ось этой мураванки, этой знаменитой, ён как бы это самое своими руками, там, ну, со своими подплечниками так само, ось ладил. Это все дало свои, ось, то, что свой плен дало. То, что сапраўды сошло все как бы с мертвой кропки, и то, что зараз такая как бы увага уже сбоку нават Евразвяза атрымалася, што вось далі гранты, і вялікія гранты. Зараз мы поглядим, это будет степ-бай-степ, будет, конечно, это все как бы будет отглядаться, и можно довести до розуму всю сидзібу, ее падрыхтаваць для того, чтобы это была сапраўдная такая музейная частка, якая будзе вось зноў таки это спалучацца з несвіжам і з мірам, это будзе такое выдатнае кольцо гістарычнае. Але ж ўсё ж таки, так, нягледзячы на тое, што ёсць нейкая падтрымка еўразвяза, так, я ўяўляю, што ўсё ж таки, напэўна, палякі з рэўнасцю на ўсё гэта глядзяць, калі яны ведаюць ужо нашу пазіцыю, тое, што ў Беларусі хочуць прызнаць Тадэвуша Рэйтана менавіта нашым нацыянальным героем. Ну, я думаю, что так, бо іх прапаганд-машын працавала больш за 150-200 год на тое, каб Рэйтана убіць у падсвядомасць польскай нацыі. Вось, я не здарма сказал, што яму шмат чаго прысвечана. Вось, але ну, мы павінны, калі мы, скажем так, жадаем нацыі звацца, мы павінны абгрунтавана ставіць, тут, скажем так, ну, падымаць свой голас. Ведаеце... Як калісьці падняў свой голас сам Рэйтан. Так. І абараняць сваіх герояў. Безумоўна. Вось распавядзіце, Зміцер, як вы самі абараняеце Рэйтана зараз? Як вы абараняеце яго ад польскіх міфаў? Якія гэта міфы? Міфы, ну, па-першае, я хацеў бы сказаць, што ўжо пасля таго, як мы стварылі нашу арцыполку, ну, я, як сапраўдны бібліяфіл, я збіраў, пацягваў збіраць всю літаратуру, і мне ў рукі трапіла вось гэта кніжка Ярослава Марка Рымкевіча, то есть сапраўднае прозвішча спадара Шульц. Вось, Рымкевіч – гэта літаратурны псевданім. Асоба гэта калібра Адама Мальдзеса нашага, толькі яшчэ і з далучэннем яго палітычнай дзейнасці. І вось у гэтай кніжкі ён напісаў літаральна наступна, я працытую, што Рэйтанаў, прынамсі, тых грушаўскіх, а можа, сялякіх іншых ужо няма, а таму усе палякі павінны паклапаціцца пра мураванку, ну, гэта домік, у якім жыў Тадэвуш Рэйтан. Калі памяць пра іх героя нешта для іх яшчэ значыць. Нема падставаў скідаць клопат над мураванкай на плечы беларусінаў з ваколіц Грушаўкі. То не іх гісторыя, не іх клопат. То клопат польскага народа, ну, польскай нацыі і Польшы. То есть, ну, што тут можна было сказаць? І таму мы вырашылі давесці спадару Рымкевічу Шульцу, што беларусы з ваколіц Грушаўкі, то есть з Берасця, Гародні, Магілёва, Гомеля, Віцебска, Полацка, Менска, здольны, скажем так, паклапаціцца пра Грушаўку, пра мураванку сваімі рукамі. І, ну, скажем так, далёка не адыходзіць, мы зрабілі ремонт даха мураванкі, якая была ў жудасным стане пасля ўрагана. Якія міфы яшчэ? То есть, ну, пра міф польскасці я уже сказал.
міфы нараджэння. То есть у Польшы па сённяшні дзень бытуюць аж 5 версій. То есть 41, 1741, 42, 46, 52, 57 годы. То есть разлет там 16 год, амаль что. На подставе документов, то есть метрик и листов батьки Тадеуша Рейтона, мне удалось, ну скажем так, с великой долей вероятности вызначить прикладную, то есть довольно близкую дату нараджэння. То есть это 28 кастрычніка 1740 года плюс-мінус некалькі дзён. Чаму Тадеуш і атрымаў імя, то есть гонар святого Тадеуша. Дарэчы, выбор імя был пророчы, бо святы Тадеуш является абаронцам тых, хто бярэцца за самую невырашальную справу. Вось. І яшчэ адзін міф, адзін з самых галоўных міфаў, гэта міф самагубства Тадеуша. У Польшы ён магістральны, то есть іншых варыянтаў просто не разглядаецца, то есть ён самагубца. Варыянты ёсць розныя, прычым нават далучыліся да стварэння розных варыянтаў самагубства Тадеуша і нашы паэты, пісьменнікі. То есть ёсць версія з ножом, шклом, пісталетам. Прычым, і яшчэ нават адзін спадар, тут кніжка яго лежыць, Юзеф Полак, ён прымусіў Тадеуша Рейтона прыгнуць з гаўбца другога паверху сваёй сядзібы. Але я ведаю, што арт-суполка імя Тадеуша Рейтона робіць усё магчымае, каб вось распавесці і што такога не было, так? Што самагубства не было. Натуральна. Чаму гэта? Вось я чула нешта наконт вуліцы, так? Так. Справа ў тым, што некалькі год таму у Ляхавічах ініцыятыўная група мясцовых ураднікаў падняла гэта пытанне, і раптам, ну, скажем так, поступілі незадаволеныя галасы, якія сказалі, што нельга ўшаноўваць памяць самагубцы. Вось. І праект быў, што называецца, перакрэслены і да гэтага часу не рэалізаваны. Давайте удакладнім трошки проект найменавання вуліцы, так? Так. Вось. Былі у нас сумесныя круглыя сталы ў рэдакцыі газеты «Культура» з прадстаўнікамі мясцовых уладаў, якія пацвердзілі, што нібыта жыхары, падчас апытанкі, нібыта жыхары заявілі, што яны баяцца жыць на вуліцы самагубцы. Хотя у той же самый момент было собрано каля 1000 подписаў за наданне вуліцы Тадеуша Рейтона, імя Тадеуша Рейтона. І таму я вырашыў, вось лежыць часопіс «Архэ», 4-й нумар за 2017 год, вось тут с Романом Скірмунтом на вокладцы, калі не памыляюся. Я написал артыкул навуковы, дзе абвергнул гэты міф, ці паспрабавал абвергнуць на падставе усіх крыніц, якія маюцца. Гэта жыццярыса Тадеуша Рейтона, які напісаў Юльян Немцевич, а ён напісаў, што Тадеуш Рейтон был пахаваны ў касцёле. Жыццярыс Тадеуша Рейтона, які был напісаны яго унукам па сястры Генрыкам Жавускім, от кніга лежыць там. Ён напісаў, што Тадеуш Рейтон за некалькі гадзін да смерці прыйшоў у поўную свядомасць і прыняў смерць, як належыць хрысціяніну. Вось. І трэцяя крыніца, знойдзеная ўжо непасрэдна мной, гэта ліст пляменніцы Тадеуша да Язэпа Крашэўскага, вядомага пісьменніка з Пружаншчыны, у якім яна кажа, што недаўна памёр стары Вольскі, які быў, ну, как бы, апошняй хвіліны. Тадеуш, ну, да апошняга трымаў ксяндза за руку. То есть, ну, что называется, комментары будут уже тут, ну, не потребны просто. То есть міф ёсць міф. І, дарэчы, у Польшы нават існаванне такога міфа не перашкодзіла амаль у кожным горадзе надаць якой-нибудь вуліцы, школе, какой-нибудь маладзёвай дружыне імя Тадеуша Рейтона. Хотя там больше рэлігійная краіна, чым наша.
Дзякуй. Я спадзяюся, што гэта таксама не перашкодзіць дадаць на назве ці вуліцы, ці школе, ці яшчэ чамусьці яшчэ, так? Імя Тадеуша Рэйтана. Я думаю, што вы ўсё ж такі у вас атрымаецца так давесці. У нас, так. я б сказал бы. Вось. І я думаю, што так, гэта вельмі важна, каб усе паціху просто даведваліся пра сваю гісторыю, так аб'ядноўваліся ў такія вось суполкі, як, напрыклад, арт-суполка імя Тадеуша Рэйтана. Я нагадаю, што сёння нашымі гасцямі былі Зміцер Юркевіч, гэта даследчык, і мастак, гэта Алесь Родзін, якія займаюцца памяццю Тадеуша Рэйтана. У студыі працавала Марыя Вайтовіч. Дзякуй.